У католиков сегодня начался Великий пост. В него верующие вступают за 45 календарных дней до Пасхи в пепельную среду. В католических храмах сегодня прошли литургии, во время которых был совершен обряд возложения пепла на голову верующих. Для него используют пепел от сожженных вербочек, которые хранились с вербного воскресенья. Великий пост продлится 40 дней. После следует пасхальный тридуум, который завершает Великий пост и вводит в Пасху. В этом году ее праздновать католики будут 5 апреля. Сённяшні дзень мы называем папельцовай серадой, потому что в сённяшні дзень отбывается так званы обряд посыпания голов попелом со словами «не вертайся» и вер у Евангелия. Святы Касцёл праз гэта прызывае кожнага веруючага, каб ён адбыў так званы працэс асабістага навяртання, змены свайго жыцця у пошуку, ў кірунку самого Бога. І Вялікі пост, згодна з традыцыяй каталіцкага касцёла, мы перажываем на падставе трох вельмі важных пунктаў, трох вельмі важных прынцыпаў. Першы – гэта малітва. Пад малітвай я маю на ўвазе здольнасць не толькі выказваць Богу нейкія свае патрэбы, прагненні, жаданні. У першую чаргу малітва маецца на ўвазе момант, калі чалавек вучыцца слухаць самого Бога. Даць прастору для прамаўлення Господа ў сваім жыцці, праз чытанне Святога Пісання, праз звычайнае быццё у святыні на малітве, праз засяроджванне, праз тое, каб знайсці некалькі хвілін цішыні і паспрабаваць пачуць тое, што Господь скажа мне. Другім такім вельмі важным момантам з'яўляецца, безумоўна, сам пост. І тут таксама мова ідзе не толькі пра абмежаванне ў ежы, у нейкіх стравах. Пост маецца на ўвазе абмежавання у тых штодзённых, добрых, негрэшных рэчах, якімі я карыстаюся кожны дзень. А яны ў чымсьці мяне абмяжоўваюць. Я да іх прывыкаю. Яны становяцца пэўнай такой пасткай, якая вядзе мяне да рабства. Трэба шукаць таго, што з'яўляецца моцным, тое, што ўмацоўвае нашу душу. Адказ абмежавання сябе ў некаторых рэчах прыпамінае. Не сядзі на месцы, ідзі шукай. Будь чалавекам, які здольны адкрываць для сябе нешта новае, адкрываць для сябе Бога, шукаць і здольны для таго, каб сябе абмежаваць, каб знайсці нешта лепшае, добрае. І, безумоўна, апошнім момантам Вялікага посту з'яўляецца міластыня. Звычайная дапамога таму, хто патрабуе. Хлебам, нейкае грашовае ахвяраванне, удзелены час. Маса ёсць тут прыкладаў, момантаў, абшараў, якіх чалавек можа дзейнічаць. Быць тым, хто заўважае патрэбу іншага. Пост, ён прыводзіць толькі тады да эфектыўнага перажывання гэтага часу, калі я адкрыюся на патрэбу іншага чалавека. Калі зразумею, што ў гэтым свеце маю я, мае месца, но вельмі важна. Але акрамя мяне ёсць тыя людзі, ёсць свет, людзі, якія патрабуюць дапамогі, падтрымкі, чалавечнасці, спагады звычайнай людской. Вось гэта міластыня. І на гэта Касцёл асаблівым чынам звяртае нашу увагу. І ў такім аспекце мы перажываем час Вялікага посту, заахвочваю кожнага. І вось гэтыя 40 дзён так і пражыць.